Прывітанне, я Максим Жбанкоў, і гэта праект 100 год Белкіно. Пра шляхі беларускасці ў краіне спрадвечнага партызанства, пра творчы ступар і мабільны крэатыў, пра то, як з беларусаў рускіх рабілі ды не вырабілі. У мінулым выпуску былі дзівацкія нулявыя. Стриптизер супраць татараў, эпахальныя пацаны і экранная партызанка. Гэтым разам у фокусе 10-е. Новая тэма пасля кіно. Гудбай індустрія. Кіна. Пачнем, як заўжды, з агляду эпохі. Чарговы прыпынак 2010. Прэзідэнт Абама абвясціў заканчэнне ваеннай аперацыі ў Іраку. Афіцыйна Амерыка страціла там 4,5 тысячы забітымі. Неафіцыйныя крыніцы налічылі разоў у 10 больш. В Кыргызстане рэвалюцыя. Затое у нас зноў Рыгорыч. Чарговыя выбары скончыліся прыгожа і энергічна. 7 затрыманых кандыдатаў у прэзідэнты, каля 700 арыштаваных на паслявыбарчым мітынгу, но проста збітых ніхто не лічыў. У продаж трапіў першы айпад. Мільён прыладаў разляцеўся за месяц. У кінотэатрах татальны аншлаг. Усе рэкорды б'е аватар Джеймса Кэмерона. Фільм прэтэндуе на 8 оскараў, але здабудзе толькі 3. І тое тэхнічнае. Музычны алімп штурмуе Лэді Гага. Мільярд праглядаў на Ютубе. Скончылі кар'еру нямецкія Скорпіонс, у Менску адажылі Рамштайн. А нефарматны філосаф Валентина Кудовіч выдаў кніжку з змеўнай назвай «Архіпелаг Беларусь». 10-е. Час неўцямных рухаў ды блытанай харэаграфіі. Ясна, што рэжым надоўга. З гэтым трэба жыць. Надыходзіць пара асцярожных калабарацый ды мяккай пазіцыённай гульні. Альтэрнатыва ідзе дамаўляцца. Сярод першых у спісе былы экранны дысідэнт Андрэй Кузіненка. Пасля скандальнай рэзананснай акупацыі ён так і не знайшоў падтрымку сваім амбітным праектам. Змарнаваў шмат часу на серыяльнай падпрацоўцы, і тут раптам на Беларусь-фільме адкрылася акно магчымасцяў. Бунтара паклікалі дамоў. Цяжка сказаць, што там спрацавала. Ці то Кузіненкава стомленасць бязладдзем, ці то тонкая гульня адпаведных органаў, а можа, зачакаўшыся свайго часу сцэнар Сашы Качана. Хто ведае? Але Кузіненка пагадзіўся. Пачалася чыстая масакра. Назва стужкі вызначыла яе лёс. Вольны пераказ гатычнай навелы, замешаны на падзеях пасля паўстання Каліноўскага, трапіў у мясарубку дзяржвытворчасці і паступова страціў усе прыкметы жыцця. Но мы с вами, Илья Фомич, подпишем как купчую на землю и все. Спасите меня. Спасите. Сцэнар зачысцілі ўшчэнт. Прыцягнулі маскоўскіх актораў цыркавога мядзведзя. Бюджэт скарацілі. Адзінае, што выніку прыцягвае ўвагу – саламяныя дэкарацыі іншага калабаранта, мастака Артура Клінера. Масакра ва ўсіх сэнсах таннае кіно і відавочная параза аўтара. У ім бачна шчырае імкненне Кузіненкі вырабіць бульба-хорар і то, як невылечна хворая індустрыя ператварае творчасць у хлуд. А теперь я. Прими. Туда. Что вы? Шампанского! Але рушым далей. Нас чакаюць гаражныя рокмены, менская настальжы ды ворагі мейнстрым. Кузіненка вяртаўся ў Белкіно, бо не знайшоў сябе па-за ім. Вандроўны гастарбайтер, напэўна, прыняў паразу і пагадзіўся з ёй. Іншая справа – Андрэй Курэйчык. Універсальны жаўнер з заточкай перамагаць, гатовы на ўсё. Не для денег, а для искусства. Спачатку юрыст, потым драматург. Сцэнарыст смеццевых серыялаў, часам актор, як быў прадусар, амаль рэжысэр, майстар хутка засвоіць чарговую зручную прапанову. У 2012-м Курэйчык пачаў кіношна спажываць беларускасць. Спачатку здарыўся скандал вакол «Вышэй за неба». Что теперь о семье говорить будут? Что у них спидозный наркоман? Серыял на замову «Ан» нечакана для замоўцаў ператварыўся ў поўны метр.
Курейчик элегантно хайпанул на молодевых траблах, айшинной богеме и песенках Михалка. Ти чого? Знайду інший гурт. Макс! Ну, в самом деле, що ти? Я хочу займатися беларускай музыкай. А Москва мяне не цікавіць. А ў 2015-м з'явіўся гараж. Вы что делаете? Да вы же нам все разворотили! Ой, не могу. Базовый посыл был цалкам слушным. Бывай беларусілем, даеш айчыннае індзі. Іншая справа, што індзі курейчык разумеў даволі спецыфічна. Камерцыйны аўтар лоўка дадаў да сваіх серыяльных шаблонаў трохі лакальнай альтэрнатывы. Расцягну мне гадзіну троххвілінны анекдот. Якая вастрыня, нам яшчэ ў пракат падавацца. Эй, пацан, далеко собрался? Што адбылося? Прыватная авантура. 5000 умоўных адзінак з асабістых сродкаў прадусараў. 4 здымачныя дні, бясплатныя акторы тутэйшых тэатраў, а яшчэ цяжкая артылерыя, пара музыкаў з нейрадзюбеля і псіхаделічны кардыяніст Ягор Забелов. Я очень тонко переживаю красоту. Она меня очень трогает. До слез, прикинь. Курнем, а? Што яшчэ? Залізаная картинка, ну і сюжэтик ні пра што. Мы з табой, Шабаны і Кулінковіч. Фільм сабраў касу. Нават трапіў у Раду Еўропы, але так і застаўся правінцыйным анекдотам. Курейчык зрабіў высновы, переключыўся на вампіраў. Беласфільм у дзесятых канчаткова ператвараецца ў валізу без ручкі. Несці нязручна, а кінуць шкада. Нацыя жыве зусім іншым і зусім іншымі. Новая генерацыя шчыруе па замежных кінашколах. Забірае экранных актывістаў варшаўскі фэст «Бульба-муві» і прынцыпова адметную ад беларусфільмаўскай схему дзеяння прапануе галоўная кінападзея 2018-го – фільм Дар'і Жук «Крышталь». Эй, Мальвина, где твой Буратино? Упершыню здарылася белкіно не адсюль. Рэжысэрка Дар'я Жук падлеткам з'ехала з бацькамі ў Штаты. Атрымала адукацыю, працавала на буйных тэлеканалах і нарэшце саспела да поўнаметражнага дэбюту. Сцэнар «Крышталя» быў сціпла дасланы на Беларусфільм і там нерухома праляжаў 1,5 гады. У выніку рэжысэрка сама назбірала большую частку бюджэту па 4 краінах, дамовілася на здымкі ў Менску і нават пагадзілася прыбраць з тутэйшай пракатнай версіі адзіны палітычны кавалак – эпізод з чарнобыльскім шляхам. «Крышталь» выглядае свежай формулай поспех. Міжнародная капрадукцыя, шаблонны, але кідкі сцэнар, савецкая чарнуха напалам з амерыканскім артхаусам і першая спроба разабрацца з эпохай 90-х. Найлепшае, што ёсць у «Крышталі» – моцная рэжысура і адмарожаная гераіня-дыджэйка. Найгоршае – абсалютная штучнасць сцэнарных хадоў і наіўная спроба аднавіць атмасферу эпохі, пра якую аўтарка нічога не ведае. Няма таго шчасця, няма куражу да адчаю, няма надзеі на новы лад, няма народнага фронту ды зонга вольскага, бо «Крышталь» не пра істотнае. Ён пра тэхнікі продажаў ды маркетынгавыя стратэгіі. Цісні гузік, будзе вынік. What does the factory make? Crystal. Unique collection of Belarusian crystal for export. Our beloved local-owned Belarusian native crystal. Okay, great. Па фэстах пракаціліся, прэмій назбіралі, на Оскара прэтэндавалі, менскае метро афішкамі абклеілі, падабаек назбіралі, усё палічана, усё пралічана. Але ж, блін, гэта было нашым жыццём. З якога шчасця нам пра яго праспяваў калькулятар? Кіна. Няма.
90-е вабили непрадказальнасць, нулявыя партызанства. 10-е нарадзілі кіношных дэканструктараў. Пустэйшай дзяржаўнасці ды фантомнасць альтэрнатывы стварылі новую культурніцкую сітуацыю і новага аўтара. Ён не прымае любую ідэалагічную прапіску і сістэмна адукаваны, адвечна самазакаханы і мае нязменную прагу самавызначэння. Нет, так это не работает. Оставь меня, пожалуйста. Фу, я не буду нюхать твои носки. Яны прыйшлі забіць старое. Дакладней, запоўніць сабой то месца, дзе раней было кіно. Гэта як? А вось так. Без бюджэту, без заманушак ды фішачак, без кідкага акторства, без шотка скляпанага сюжэту, без дакладнага жанру, як кажа ідэолог руху Мікіта Лаўрэцкі, ён здымае кончанае кіно. Недакладнае, тармазнутае, балбатлівае, акурат як складанка драма. Мы могли бы уединиться, выпить чаю. Ну, можем, в принципе. Только давай потом спать сразу, ладно? 3 рэжысэры Мікіта Лаўрэцкі, Юля Шатун і Алексей Свірскі паздымалі тыдзень свайго жыцця. Глядзіць цяжкавата? Супер! У топку правілы наша мэта – недасканаласць. Гэта адмаўленне кіношнасці ў яе банальных вымярэннях. Тут няма глядацкіх атракцыёнаў і аўтарскіх дэкларацый і прынцыпова не стае тэхнічнага прафесіяналізму. Антыкіно – не зусім. Хутчэй крытыка візуальных стандартаў, ліставанне з мёртвага дома. В общем, дурачки мы. Да, Юренька, давай же окончательно уже помиримся. Все у нас будет хорошо. У меня тут как раз есть немножко времени перед тем, как бежать в город. Улучшим же наше настроение. О, у нас как раз и снег пошел. Так, як тэкст, яно працуе слаба. Але тут няма мэты быць моцным. Як на мяне, Лаўрэцкі з суполкай робіць для Белкіно штосьці падобнае на дзейнасць мастака Алексея Кузьміча. Гэта правакатыўны акцыянізм, дзе галоўны вынік і завершанасць працы, а прага фідбэку, запрашэнне ў неабыякавасць, энергія руху. Как бы если никто не ставит комментарии, то я понимаю, что, наверное, никто даже это не читает. Потому что даже Селенков, он же типа редактор, но нифига не отредактировал там. Никита, перестань тратить мое время. Тебе нужно уходить, тебе нужно мыться, и мне нужно посмотреть, что с телефоном. У меня еще час, я еще успею помыться и позавтракать, и все что угодно. Лаўрэцкі паслясловие да Белкіно. Альбо, наадварот, прадмова. Ну, ось нібыта і ўсё. З того, як Белкіно выявіліся завершаным цыклам. Зноў шукаем сябе, прыдумляем індустрыю, ды жывем ад замовы да кантракту. Так? Так, ды не так. Бо ў культуры нічога не прыходзіць ніадкуль і не сыходзіць без наступстваў. Сёння мы ёсць, таму што былі яны. Кінаманы і графаманы, авангардысты ды камуністы, партызаны і канфармісты, паэты і хуліганы. Усё гэта Белкіно. Наш праклён і здабытак. Спасылкі на фільмы, як заўжды, у апісанні да гэтага відэа. Стаўце падабайкі, спрачайцеся і каментуйце. Дзякуй, што былі з намі. Жыве Белкіно. Пакуль.